Спадар Александра, як вы ацэньваеце вось гэтую лічбу? 250 палітзняволеных выходзяць сёння на волю, 235 з іх застаюцца у Беларусі, толькі 15 вымушаныя з'ехаць з радзімы і цяпер ужо знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Ну, сам выход такой вялікай групы, гэта, канешне, радасць і для іх саміх, і для іх родных, і для ўсіх людзей дэмакратычных поглядаў. Так што гэта заваёва. Па-другое, адметна тое, што гэтым разам пераважная большасць, амаль што ўсе, можна сказаць, засталіся ў Беларусі. І тут два чыннікі спрацавалі. Па-першае, увесь час апелявалі да амерыканскіх перамоўшчыкаў прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі, і гэта, канешне, ўплывала перад Лукашэнкам, відаць, ставілі гэтае пытанне. Ну і па-другое, відаць, сам Лукашенко ўсё ж такі пабойваецца гэтага ордэра з Гаагі меркаванага. Як вядома, там пачалося расследаванне, і там акцэнт робіцца менавіта на гвалтоўную дэпартацыю палітычных праціўнікаў рэжыму. Таму, напэўна, і гэты чыннік, гэта меркаванне таксама спрацавала. Як бы там ні было, дзякуй Богу, што людзі засталіся, і прычым большая частка засталася ў Беларусі. Віталій, Гага, ці сапраўды яна так зараз моцна ўплывае на Лукашэнку? Ведаем, што раней ён узгадываў, у прынцыпе, тое, што там у судзе хочуць супраць яго справу завесці. Ці яго гэтае пытанне ўжо адпусціла, ведаючы, што, ў прынцыпе, на Пуціна выдалі такі ордэр, так, на арышт, і нічога. Прэзідэнт Расіі сабе ездзіць у Манголію, у іншыя краіны. Ну, не так, каб нічога, непрыемнасці яму это стварае. Я думаю, Лукашенко яшчэ не адрэагаваў і не асэнсаваў, як рэагаваць яму на гэты ордер у Гаазе, а то, што менавіта значная частка вызваленых палітвязняў застаецца ў Беларусі, гэта таксама, як Александр, я адношу на актыўнасць з боку амерыканскага, што пасля першых вызваленняў і выдварэнняў за мяжу фактычна і прэса, і дэмакратычная супольная ставіла перад амерыканцамі пытаннямі, чаму яны не патрабуюць, што гэтыя людзі, якія хочуць застацца ў Беларусі, каб засталіся ў Беларусі. І вядома, што гэта, відаць, патрабаванне цяпер ставіцца перад афіцыйным Менскам, і можна сказаць, што цяпер ужо людзі, якія выбіраюць застацца ў Беларусі, маюць такое права, і, безумоўна, напэўна, Лукашенко вырашыў такім чынам не ствараць дадатковых складанасцей, у тым ліку з пункту гледжання Гаагскага трыбунала. Спадар Александр, калі мы кажам пра гэтых людзей, якія застаюцца ў Беларусі, ці яны могуць таксама па-ранейшаму заставацца пад нейкай пагрозай, бо ведаем ужо такую неадразовую практыку, калі ўлады Беларусі паўторна там арыштоўвалі альбо заводзілі нейкія справы, не дазвалялі людзям рэалізоўвацца на радзіме, яны былі, так ці інакш, потым вымушаныя выязджаць за межы Беларусі. Ваш прагноз, ці цяпер будзе ўсё больш лагодней, і гэтыя рэпрэсіі пачнуць паступова змяншацца? Цяжка сказаць, таму што сапраўды з практыкі мы ведаем, што некаторыя палітвязні, нават не асобныя, а даволі значная частка з тых, што выходзілі на пачатку заставаліся ў Беларусі, яны траплялі пад такі прэсінг, пад такі пераслед. Я ведаю шмат прыкладаў, калі людзям проста амаль што адкрытым тэкстам казалі: або з'язджай, або мы цябе зноў пасадзім. Гэта была распаўсюджаная практыка. Ну, але мы бачым пэўныя зрухі, усё ж такі па крысе амерыканцы Лукашэнку даціскаюць, і сам ён днямі, нагадаю, гэтую тэму закранаў. Ён сказаў, што мы нікога, маўляў, не выганяем, але, крый Божа, я сваімі словамі пераказваю, нехта з іх там пойдзе супраць улады, дык адразу трапіць зноўку ў турму. Так што, канешне, нейкай палітычнай актыўнасці ў Беларусі гэтыя людзі не змогуць развіваць, гэта безумоўна, але не факт, што іх увогуле пакінуць у пакоі. Тут у спакоі. Трэба будзе назіраць за сітуацыю. Усё ж такі, напэўна, амерыканцы, калі вось яны даціснулі Лукашэнку ў пытанні гвалтоўнай дэпартацыі, то, напэўна, зноў жа з падачы дэмакратычных сілаў яны ставяць і вось гэта балючае пытанне пра спыненне рэпрэсій. Пра спыненне тут, шчыра кажучы, цяжка спадзявацца. Занадта Лукашэнку даўся ў знакі 20-й год, каб ён зусім зноў пайшоў на нейкую адлігу, на
нейкую лібералізацыю. Ну але пэўнае змяншэнне ўзроўню рэпрэсій, на мой погляд, усё ж таки магчымае, таму што мы бачым, што Лукашенко ў гэтай вялікай угодзе зацікаўлены. Нават Масква на яго прыкрыквала, але ён працягвае гэта ўсё, і сёння Коулу паабяцаў, што паедзе на гэту раду міра да Трампа. Як мы памятаем, у мінулым месяцы яго туды фактычна Крэмль не пусціў, можна так сказаць. Ну але ці ён з Пуціным, можа, перамовіўся і дазвол, так бы мовіць, атрымаў, ці, можа, нават вырашыў трошкі насуперак Маскве ўсё ж такі пайсці. Для Лукашэнкі гэта важна з некалькіх прычын. Гэта і піяр для яго, гэта і пэўная легітымацыя, гэта і магчымасць уплішчыцца ў перамовы па ўкраіне. Карацей, плюшкі занадта прывабныя, занадта спакуслівыя для таго, каб усё ж такі спыняць гэту актыўнасць на амерыканскім трэку. Так што, азіраючыся на Маскву, ён будзе, пэўна, гэта працягваць. Віталь, вот мы ўжо, в прынцыпе, размаўлялі пра тое, што амерыканцы ў папярэднім нашым эфіры нібыта спрабуюць Лукашэнку адцягнуць ад Расіі. Ну давай, прыедзь да нас там на Раду міра, мы ж табе даем такі шанец. На твой погляд, сённяшняе вызваленне і ўвогуле паступовыя як бы вызваленні, якія могуць планавацца ў тым ліку, яны ж таксама узгадняліся з Масквой, бо прыязджала дэлегацыя Міністэрства замежных спраў Расіі, якая размаўляла з беларускай дэлегацыяй МЗС перад перамовамі амерыканцаў. Былі моманты, калі Масква наўпрост там вуснамі спадара кіраўніка службы вонкавай разведкі выведкі Нарышкіна казала: а вы нашыя расійскія інтарэсы з амерыканцамі улічваеце, вы там, спадар Александр Григорович, прамаўляеце ў тым ліку за нас слова. Ці тут это все ж таки такая паралельная як бы перамовы, на якія Масква не мае нейкіх сур'ёзнага ўплыву? Я думаю, при всей той залежнасці, якая ёсць у Лукашэнкі перад Масквой, это перш за ўсё геапалітычная, замежнапалітычная залежнасць і найперш ваеннай. Але вось тое, што яму дазваляецца вырашаць, гэта якраз гэтыя пытанні там вызвалення палітвязняў. Тут я не думаю, што Масква так непасрэдна ўмешваецца. Чаму б ёй гэта, скажем, ўмешвацца? Это не кранае яе інтарэсы геапалітычныя і ваенныя. В гэтым сэнсе, я думаю, Лукашенко мае самастойнасць, як і в сэнсе там маштаб рэпрэсіяў, больш ці менш. Масква толькі можа тады, ну, сапраўды воклік быў, калі Лукашенко збіраўся ехаць на Раду міра, а на яго, образна кажучы, не пусціла. Гэта так, то, што тычыцца замежнай палітыкі, і тое, што калі Пуцін не едзе, як ты паедзеш? Хто ты такі наперад бацькі Пуціна лезці в Раду міра? А з пункту гледжання вось унутранай палітыкі все-таки, ну, я думаю, тут ёсць кансенсус, што ўжо на такім зроўні тот павадок, які Лукашенко трымаецца Масквой, ён не настолькі ўжо кароткі, а в гэтым сэнсе ён мае пэўную незалежнасць. Спадар Александра, на ваш погляд, чаму амерыканцам важна працягваць вялікую угоду з Лукашэнкам? Ну, гэта ў пэўнай ступені загадка. Паспрабую некалькі чыннікаў пералічыць. Па-першае, тут ёсць ужо нейкая сіла інерцыі. На пачатку, як вядома, зацікавіліся Лукашэнкам у кантэксце расійска-украінскай вайны, палічылі, што ён ведае нейкі ключык да пуцінскай душы, і Лукашенко на гэтым згуляў. Цяпер я не ведаю, ці застаецца гэты чыннік нейкім істотным, але, бачыце, вось гэты трэк вызвалення палітзняволеных, ён, відаць, зацікавіў Дональда Трампа, як асобны кірунак. Тут толькі лянівы каментатар не казаў пра ягонае жаданне ў прыватнасці атрымаць Нобелеўскую прэмію міру. Вось яшчэ адзін чыннік. Ну і нарэшце, вось, ён жа прызначыў спецпрадстаўніка Джона Коула. У яго, у сваю чаргу, ёсць цэлая каманда, і паколькі у гэтых людзей ёсць пэўная місія, то яны выконваюць гэта ўсё старанна, таму што Коул стары сябар, давераная асоба Трампа, ён неаднойчы у вельмі цяжкіх нейкіх кейсах яму дапамагаў як юрыст, і цяпер ён стараецца таксама у бруд тварам не ўдарыць, выканаць гэтую місію. Так што, хоць там ідзе вайна ў заліве, канешне, сам Трамп найперш зважае на тую катавасію, Коул і ягоныя людзі працягваюць гэтую справу.
І дзякуй Богу, што Ну, а працягваюць. каму ж яшчэ працягваць? Сапраўды ёсць давер у Дональда Трампа да Джона Кола. Тым часам падчас сустрэчы з Лукашенкам спецпасланнік прэзідэнта США ў Беларусі аб'явіў пра зняццё амерыканскіх санкцый шэрагу беларускіх банкаў і, акрамя таго, з-пад санкцый выведзены Беларусь-Калі і беларуская калійная кампанія. Давайте паслухаем. Also, we talked about possibly a trip to the United States by the President Lukashenko. Мы обсудили также возможную поездку президента Лукашенко в США и будем работать над тем, чтобы это организовать. Президент Трамп постоянно говорит о президенте Лукашенко, отзывается о нем как о своем очень хорошем друге и об уважаемом мировом лидере. Какое-то время тому назад мы были разочарованы тем, что президент Лукашенко не смог приехать на заседание Совета мира, которое недавно состоялось в Вашингтоне. Но президент Трамп пригласил президента Лукашенко поучаствовать в любых других заседаниях Совета мира. Мы обсудили этот вопрос. Президент Лукашенко сказал, подтвердил, что он примет участие в одном из заседаний Совета мира. Віталь, на твой погляд, ці гэтым наступным, то бок разам давядзецца Александру Лукашенку званіць в Москву і пытацца: ну тут мяне запрасілі ў Вашингтон, можна я поеду? Хаця ён это адмаўляў, як памятаю. Ситуация будет такая, будут узваживаться все обставины. В якой краіне это будзе? Паколькі тады, памятаеце, Лукашенко, яго дакладней прадстаўніца, спаслалася, што вось, маўляў, цяжка было далецець да ЗША. А калі гэта паседжанне Рады дзе-небудзь будзе блізка, якой-небудзь умоўнай Турцыі, там, то тут будзе прасцей. Вось. Гледзячы, як Лукашенко удасца патлумачыць зноў Пуціну, што гэта не пярэчыць ніяк расійскім інтарэсам, дазволь мне прылецець. І я думаю, увесь час, як там выпадку з вайной, Лукашенко даказвае Расіі нешта, што ён робіць, што это ніякім чынам не прыносіць шкоду Расіі, а это толькі нам абодвум выгадна. Я думаю, у гэтым будзе палягаць яго сістэма аргументаў і доказаў, чаму ён павінен палецець на Раду міра, што гэта не толькі мне, гэта і табе прынясе карысць, і будзе там тлумачыць, што ён можа быць давядзенне к расійскую пазіцыю, там нешта выступіць за Расію, і пры такіх умовах ён цалкам можа і палецець туды. До нашага эфіру далучаецца таксама моя сувядоўца Юлія Лабанова. Юля, таксама, я думаю, сачылі мы з табой сёння за гэтымі сустрэчамі. У цябе ёсць адносна меркаванне таго, наколькі доўга цяпер можна чакаць наступнага раунду перамоў? Можем адресовать это пытанне нашим? Я думаю, так, лепш адресовать это пытанне нашим экспертам Віталю Цыганкову або Александру Класкоўскаму господарства. Ну, тут можна неяк-то просто матэматычна вылічыць, як часта здараюцца гэтыя прыезды. Да, фактычна кожны 3 месяцы. Мы ўжо пачынаем хвалявацца, чаму даўно не было, а тут все-таки ёсць. І паколькі ёсць яшчэ гэты актыў, як бы это не гучала цынічна, мы гаворым словамі Лукашэнкі, вот гэта палітвязні, ці, як правильно называюць амерыканскія крыніцы, закладнікі, да, то яшчэ ясна, што будуць яшчэ прыезды. І кожны раз, калі ўсё ідзе, мы ведаем, што там ідуць нейкія перамовы, калі ўжо аб'яўлена пра візіт Коула, ну, это ўжо дакладныя звесткі, што калі ён прыедзе, то, значыць, будзе вызваленне. Але мы, напэўна, все сёння не чакалі такой, вялізнай лічбы 250. І калі з улікам зараз засталося менш 1000, на 2-3 прыезда Коула яшчэ такімі тэмпамі, дай Боже, застануцца, пры тым, што сапраўды часам з'яўляюцца новыя, но все-таки можна казаць не такімі тэмпамі, як раней, новыя палітвязні з'яўляюцца. І, можа быць, Америка настолькі, скажем, осмелее, она, конечно, ставить перед собой реалистичные задачи, что будет ставить задачу перед Менском и вогуле спыніць репрессии, хотя бы такие самые видовочные, самые такие, какие трапляют прессу, и вогуле ці притишить их. Я думаю, калі уже Америка смогла, например, добиться того, что большасць людей зараз не выдворенные застались в Беларуси, и она может потиху добиваться и спынення репрессий. Мы все-таки маем в опыт 10-15 года, калі в 15 году, калі Менск вырашыў пайсці на лібералізацыю, нармалізацыю адносінаў з Захадам, там просто гэтыя афіцыйныя ўлады пытались у праваабаронцаў: хто у вас в спісе? Вот до одного назовите, мы всіх выпустим. Вот такая была ситуация. Не выключаю, что зараз при пэўных замежна-палітычных абставінах с развіццём войны в Украине можа і до гэтага дайсці, что Менск будзе ставку на Америку рабіць яшчэ большую, чым робіць зараз.
Ну вось адметна, што раніцай Лукашенко папіярыўся на сустрэчу з Коўлам, а цяпер з'яўляецца ў пуле першага інфармацыя пра тое, што адхілены ад пасады міністр прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Вось на вашу думку, чаму ў гэты ж дзень робіцца такая падзея, каб схаваць гэтыя радасныя водгукі беларусаў пра вызваленне палітычных вязняў? Ну, думаю, тут такое совпадение не сказал бы, что сховать. Я думаю, уладам это не треба сховать. Они как бы все-таки сами весь день сегодня пул першого, когда мы цитуем его, был присвячен перамовам с Коўлам, и никакой иншей информации не было. Про министра информация, она, что лишний раз подтверждает, что вот Лукашенко змагается с коррупцией, никто там не может иметь алиби полное. Так что, ну, это подкресливает одночасово и ягоную роль с одного боку вот такого мирного, доброго деда, да, который вызволяет палітвязню, з іншага строгого кіраўніка, які сажае міністраў. Спадар Александра, на ваш погляд, Трамп трымае у нейкім арсенале Лукашенко як канал сувязі з Владимиром Путиным, як раней казаў, напрыклад, спецпасланнік Джон Коул. Ці у тым ліку мэты Трампа цяпер змяніліся, і ён заняты перадусім вайной на Блізкім Усходзе, і пра што вы ўжо казалі, у прынцыпе, займаецца каманда Трампа паралельна вот вызваленнем гэтай палітыкі. Ці ёсць у Трампа ввогуле разуменне, хто той Лукашенко і дзе той Лукашенко? Бо памятаем, што не так даўно, вось у канцы лютага, ён узгадаў на пытанне журналіста Александра Лукашенка, нават не называючы яго. Ну, я думаю, што гэта ідзе, вось як я ўжо сказаў, у пэўным сэнсе на аўтамаце. Трамп дэлегаваў Коўлу, якому давярае гэты кірунак, вырашэнне гэтай праблемы, і наўрад ці ён цяпер маніторыць рэгулярна гэтую сітуацыю. Я згадваю, як пару тыдняў таму там ля верталёта вось якраз журналісты яго распытвалі, дык давялося таму літоўскаму журналісту нават нагадваць, што Беларусь гэта ў Еўропе. Тады ён успомніў і адбарабаніў, што так, з Лукашэнкам у нас добрыя адносіны, паважаю і ўсё такое. Я думаю, што Трамп наўрад ці так ужо падрабязна атрымлівае інфармацыю і сочыць, але ў прынцыпе гэтая зацікаўленасць у яго, напэўна ж, застаецца. Віталь, на твой погляд, вось людзі, якія застаюцца ў Беларусі, вот ведаем пазіцыю Міколы Статкевіча, так? Лукашенко доўгі час не хацеў яго выпускаць, потым выпусціў. Мікола Статкевіч вырашыў не быць, так скажем, вывезеным, так, у Літву, і ён застаўся ў Беларусі. Ён зноўку трапіў у турму, і вызвалілі яго толькі таму, што сам спадар Мікола перанёс вось цяжкую хваробу. І тым не менш, спадар Мікола не маўчыць. Ён публікуе свае думкі ў сваім тэлеграм-канале, ён вітае вызваленне сённяшніх палітвязняў. Ці іншым людзям могуць быць дазволены такія ж вось прывілеі, калі так можна сказаць? Ну, это вельмі складанае пытанне, делікатнае з пункту гледжання таго, што людзі знаходзяцца ў Беларусі, весь час знаходзяцца пад пэўнай небяспекай. Любыя людзі, я маю на ўвазе, не толькі былыя палітвязні. І, ну, Міколы Статкевіча нейкі асаблівы выпадак. Ён палітычны лідар, ён бескампрамісны палітычны лідар, ён можа... Ну, ведаеце, ён жа і напісаў шчыра в тым сваім славутым допісе там пра ядерную зброю, што, можа быць, межы таго і выпусцілі, вызвалілі, каб я, і не далі памерці, каб я вас пра гэта папярэдзіў. Ён лічыць, што вот у яго такая функція, і, ну, калі ён там сам так заявляе, то давайте, может быть, з ім згадзімся, што ён менавіта тое выключэнне, якое, на жаль, все-таки... Бо Лукашенко спадзяваўся, што ён гэтых знакавых палітычных зняволеных, такіх як Сергей Ціхановскі, Віктор Бабарыка, папросту выпіхне з краіны, і хай яны там што хочуць, тое і кажуць, яны не будуць мець нейкага ўплыву там на сітуацыю ўнутры Беларусі, але, ну, са Статкевічам крыху іншая сітуацыя, правда? Ну, я ж кажу, ён такое выключэнне, і з іншага боку іншыя людзі, якія выходзілі, альбо вызваленыя палітвязні, альбо тыя, хто адсидзеў свой тэрмін і выйшлі, яны, вот як я заважыў уже раней в нашым эфіры ранейшым, што спачатку пісалі в Фейсбуку даволі актыўна, а потым пазнікалі многія. І нават хвалюешся, што з людзьмі не все на свабодзе, на волі просто неяк асцерагаюцца нешта пісаць. Напэўна, не самім это прыйшло в галаву. Напэўна, нейкія сілавікі да іх прыйшлі і сказалі, што вы тут асцярожней сябе паводзьце, бо, так сказаць, пагражае вам тое і тое. Так што, ну, вот задача Лукашэнкі пры вызваленні палітвязняў не дапусціць нейкай актывізацыі, не дапусціць нейкага паветра свабоды, каб гэтыя людзі, якія выйшлі, не падумалі, што цяпер гэта значыць, што ўлада аслабла. І яны
яны гэтыя сілавікі сапраўды ну все гэта скажем робяць то каб ты людзі якія выйшлі не адчулі што цяпер беларусі можна дыхаць і каб галоўныя іншыя астатнія 9 мільёнаў якія засталіся не адчулі што вызваленне палітвязняў азначае нешта добрае. Нет. Я помню еще прогноз на год, когда говорил там в эфире «Свободы», казал, что да, политвязни будут изоляться довольно активно, але не репрессии не спынятся и не некого подыха свободы в Беларуси не будет. Вот по такой схеме улада денежная, покуль нема никаких прикметов лечить, что она будет денежить по-иншему.